У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў з серады 24 студзеня. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціхановская заклікала сусветную супольнасць адрэагаваць на учорашнія масавыя рэпрэсіі супраць сем'яў беларускіх палітвязняў. Я шакаваная аблавамі рэжыму на сем'і палітычных зняволеных. Сярод затрыманых Марына Адамовіч, жонка палітыка Мікалая Статкевіча, асуджанага да 14 гадоў пазбаўлення волі. Я заклікаю сусветную супольнасць рашуча адрэагаваць на гэтае злачынства. Нагадаю, учора супрацоўнікі КДБ і МУС учынілі па ўсёй краіне хапун, затрымаўшы паводле праваабаронцаў прынамсі 37 асобаў. Сілавікі прыходзілі да родных палітычных вязняў, як тых, хто цяпер за кратамі, гэтак і тых, хто ўжо вызваліўся. Падчас допытаў цікавіліся атрыманнем прадуктовых набораў праз сервіс дастаўкі Еўраопт ад ініцыятывы дапамогі I Need Help BY. Аперацыя КДБшнікаў праходзіла на фоне моцнай кібератакі, якую зазналі старонкі і акаунты беларускіх незалежных ініцыятываў. У прыватнасці блізкія да сілавікоў тэлеграм-каналы сцвярджалі, што атрымалі доступ да базы ахвяраванняў фонду Байсол, але кіраўнік ініцыятывы Андрэй Стрыжак гэтую інфармацыю зняпраўдзіў. Затрыманую учора падчас рэйду супрацоўнікаў КДБ жонку палітвязня экс-кандыдата на прэзідэнта Мікалая Статкевіча Марыну Адамовіч арыштавалі на 15 сотняў. Паводле інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна», сёння ў судзе Заводскага раёну сталіцы яе асудзілі паводле адміністратыўнага артыкулу за дробнае хуліганства. Беларускі грамадзянін загінуў у баях каля Крынак Херсонскай вобласці Украіны, ваюючы на баку расійскіх акупацыйных войскаў. Пра гэта паведамляюць украінскія медыі ды публікуюць фотаздымкі дакументаў, як сцвярджаецца, забітага беларуса. Гэта пашпарт і вайсковы білет на імя Дзяніса Лазарава, а таксама ягоныя пагоны старэйшага лейтэнанта і квіткі на цягнік. Згодна вайсковым білетам, выдадзеным вайсковым камісарыятам Менскага раёну ў снежні 2022 года, Дзяніс Лазараў служыў у беларускім войску з 95 па 2004 год і звольніўся ў запас з пасады намесніка камандзіра роты вайсковай часткі 61357. Паводле украінскіх журналістаў, Лазараў ваяваў у складзе 328-га палка 104-й дэсантна-штурмавой дывізіі ў званні старэйшага лейтэнанта. Тым часам, баронячы ўкраіну ад расійскай агрэсіі, загінулі яшчэ два беларускія добраахвотнікі. Радыё «Свабода» са спасылкаю на ўласныя крыніцы паведамляе, што ваяры загінулі ў другой палове студзеня. З прычынаў бяспекі іхных родных, якія застаюцца ў Беларусі, не называюць ні імёнаў, ні пазыўных загінулых. З пачатку паўнамаштабнай расійскай агрэсіі свае жыцці, баронячы ўкраіну, аддалі мінімум 38 беларускіх добраахвотнікаў. Страшная аварыя з удзелам цяжкавіка ў Крычаўскім раёне. Сёння раніцаю кіроўца цяжкавіка МАЗ, што рухаўся да мясцовага цэментнага заводу, выехаў на сустрэчную паласу, дзе сутыкнуўся з легкавіком «Лада». У выніку лабавога сутыкнення кіроўца і пасажырка «Лады» загінулі на месцы. Яшчэ адну пасажырку даставілі ў шпіталь. На месцы працуе следчая група. Са словаў кіроўцы МАЗу, прычынаю выезду на сустрэчную паласу сталася спроба пазбегчы сутыкнення з іншаю фураю. У Белгародскай вобласці Расіі каля 11 гадзіны мясцовага часу разбіўся вайсковы транспартавы самалёт Іл-76. Глянь, прямо на вас! Расійскае міністэрства абароны пацвердзіла факт аварыі, паведаміўшы, што на борце былі 65 палонных украінскіх вайскоўцаў, якіх везлі на абмен. Усе яны, а таксама 6 чальцоў экіпажу і 3 суправаджальныя асобы загінулі. Украінскі бок інфармацыю пра палонных вайскоўцаў ЗСУ на борце Іл-76 пакуль не пацвердзіў. Выданне «Украінская праўда» паведамляе, што самалёт перавозіў ракеты для комплексу С-300, якімі расейцы абстрэльваюць украінскія гарады. Больш падрабязна пра аварыю расійскага транспартавіка ў вечаровым інфармацыйным эфіры. Матч-рэванш усё бліжэй. Дональд Трамп перамог у праймерыз рэспубліканскай партыі ў штаце Нью-Гэмпшыр. Па выніках падліку 198 тысячаў бюлетэняў Трамп набірае 54% галасоў. За адзіную альтэрнатыўную кандыдатку ад рэспубліканцаў, экс-амбасадарку ЗША УАН Нікі Гейлі, прагаласавалі 44,5%. Наступныя папярэднія выбары, якія стануцца, магчыма, вызначальнымі ў барацьбе за пасаду кандыдата ад рэспубліканцаў, пройдуць у роднай для Гейлі Паўднёвай Караліне, дзе палітычная дзеячка двойчы займала пасаду губернатара. Праймерыз дэмакратычных
палітычнай партыі ў Нью-Гэмпшыры прапускаў дзейны прэзідэнт Джо Байден. Аднак адсутнасць у бюлетэнях не перашкодзіла яму атрымаць упэўненай перамогі. Ягонае імя уручную ўпісалі ў бюлетэнь прыблізна 70% 63 тысяч выбарнікаў. Найбліжэйшы канкурэнт Байдена, кангрэсмен Дэн Філіпс, набірае крыху больш за 20% галасоў. Нагадаю, прэзідэнцкія выбары ў ЗША адбудуцца 5 лістапада 2024 года. Парламент Турцыі ухваліў заяўку Швецыі на ўступленне ў НАТО. Парламент прагаласаваў за ратыфікацыю пратаколу пераважнаю большасцю. Цяпер дакумент адправіць на подпіс прэзідэнт Украіны Рэджэпу Таіпу Эрдагану. Швецыя падала заяўку на ўступленне ў НАТО разам з Фінляндыяй у 2022 годзе пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. У выніку Фінляндыя стала паўнавартасным чальцом альянсу яшчэ ў красавіку мінулага года, а Швецыя дасюль не завяршыла працэсу ўступлення. На сёння адзінаю краінаю сябрам НАТО, якая пакуль не ратыфікавала заяўку Швецыі на далучэнне да НАТО, застаецца Угоршчына. 6 гадоў таму не стала Міхала Анімпадыстава. Беларускі паэт, мастак, дызайнер, аўтар культавага народнага альбому памёр 24 студзеня 2018 года ад інсульта. Сюжэт, прысвечаны Міхалу Анімпадыставу, адной са знакавых постацяў сучаснай беларускай культуры, глядзіце ў вечаровым выданні «Аб'ектыву». Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Заклікаю, калі для вас гэта бяспечна, ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.